Так, привітання, мої дороженькі, привітання, мої шановні глядачі, вітаю вас у третій частині нашого Construction симулятора. Покуль ви ставите подобайки і підписуєтесь на канал, ми починаємо. Трендер-ден-ден-ден-ден, там уже все прошло. Добре. Що ми бачимо перед собою? Як ви бачите, у нас є некий новий кавалок дороги. Хто ведає, той ведає, хто не ведає, тому розповіду. Гэты кавалак я пабудаваў сам, зрабіў гэта без відэа. Чаму? Таму што, калі што, я збіраюся выконваць все ж такі крыніцы ўзнаўляльнай энергіі, а не будаваць дарогі. Гэта я палічыў нецікавым і бессэнсоўным. Глядзіце, як цень ляціць. Бачите? О, не халера, тут сонце себе сядае. А ну чекай. Бля, якая тут камера дурная. Давайте поглядим на заход. И солнце садится. Хутенько так садится. И усё. Яна за горою. Якія яшчэ прамяні тут ляцяць. Але выглядае насамрэч гэта ўсё жудасна. Что я хотел сказать? Кратней, я сам без усялякіх запісу пабудаваў гэтую дарогу. І наступная наша задача, якую мы возьмем, зараз я вам просто гэта покажу, вы ўсё зразумееце. Гэта біягазавы завод. Вось, на мой погляд, акурат такія задачы і з'яўляюцца крыніцамі ўзнаўляльнай энергіі. А таму пачынаем. Безадкладна, без усялякіх перашкодаў. Просто пачынаем. Так. Яка у нас? Нам трэба паразмаўляць з нашым інспектарам па асяроддзю. Ён недзе. О, далёка ён, слухайце. Так, мне трэба сесці ў наш ман. Итак, мы ў нашым мане, а гэта азначае, што мы рушым да нашага менеджера, спецыяліста, карацей, па асяроддзю. Ну што ж, пад добрую музычку мы паехалі. Ну, вось мы и приехали. Мы на тут припаркуемся. Ой, девчина, ой, пошли в ресторацию. I can understand why the local residents are annoyed. When the wind blows the wrong way from the farms, the manure stinks to the high heavens, so to speak. The people are fed up with it and lodged a complaint with the city. After long talks with the mayor, we finally got the go-ahead to build a biogas plant here. When the manure is stored in silos, its smell is less noticeable, and the end result is clean energy. And hopefully also satisfied residents. Не, ну щиро кажучи, дівчина, ти помиляєшся. Яна не такая ўжо і чыстая, гэта энергія, ўсё ж таки метан прадукуе даволі шмат вуглекіслага газу. Карацей, што нам трэба дальше? Далей, прабачце, далей нам трэба, калі што, яму капаць на экскаватары. А гэта азначае, што трэба неяк вось так стаць, каб не перашкаджаць нам тут ездзіць. Хоп. Мы ляцім вось сюды, ага. Адразу.
Экскаватор 1. А ці ёсць жоўценькі? Ось мне падабаецца жоўценькі, а? О, колавы гідраўлічны экскаватор. Ну-ка. А гэта 250. А ён не падабаецца. А ведаеце, што я зараз зраблю? Я не буду яго арендаваць. Я яго буду набываць. Ха. Вось так вось. Скотчем. Ось ён, мой родненькі, ну-ка. Ну, як вам моя прыгажосць, а? Жоўценькі, вялікі. Боже ж мой. Якая тэхніка, боже, я ў гэтым каўше магу спаць. Халера, бляха. Вось гэта агрэгат. Вось гэта апарат. Тэлепартуемся. Ну, карацей, тут... Карацей, я вже трошки забывся. На кіраванне. Тут, калі што, мышкай трэба толькі камеру кіраваць, больш ніяк, а з-за таго, што я гуляю на геймпадзе, гэта трошки складана. Вось. Таксама асвятленне можна падрубіць. Глядзіце, якая яміна патрэбная. А? Штосьці мне падаецца, лепей вось так нам стаць неяк. Не наўкола ездзіць, а з іншага боку. Куды выкідаць, правда?
Ух, і накопали мы тут гурбы. Поглядите на гэта. Мать моя жанчына, колькі зямлі выкапалі мы. Гэта калі што было цяжка. Сапраўды. О, я нават не ведаю, што так можна. А ну, складзіся. Складзіся, кажу. Так. Дзе мы? Дзе мы стаім? Ага, мы тут стаім, таму што? Трэба праехаць уперад, вось тут на газон стаць. Хто яго ведае, можа яшчэ спатрэбіцца нам гэты экскаватар. Праўда? Таму мы ад'язджаем. Калі што, гэтае капанне адняло больш за 35 хвілінаў рэальнага часу. Ось такія справы. Вось такія справы. Гэта не так ужо і лёгка. І паліва не хапае ўжо, і я бачу, што і пашкоджанне ў гэтага экскаватара ёсць. Выходзім. Так. Rubber mesh, pellet of concrete framework. Ага, гэта трэба нам ісці ў ман, калі што. Нам трэба ўзяць ман і ехаць па матэрыялу ў краму. То бок па 3 штукі нам трэба, так. Колькі ў нас у кузов лезе, хіба што па 2. Мірэва веда, зараз его бачым. Power Slab Foundation. Нарешті. Як же гэта ўсё складана.
Так, мені подається, треба зараз буде брати бетономішалку. Ой. Треба буде так. Повернуть с ней. Так, давайте поглядим. Поглядим, все ж таки, что там у нас зробилося, так. Это мы зробили некую опалубку, слухайте, натягнули металлоконструкцию. Так, не сюди, а ось сюди. Так, бетономішалка потрібна, так. Угу. Тому ми йдемо на мапу одразу, ось сюди. У таким разе, что вы так, рейдер. Рейдер, так. Чекай, где-то было за 180. А ну-ка, ось такую поспробуем. Давай, давай, давай. Так, ну давайте спробовать. По-перше, наполнить. По-другое, мне подается, ось так треба стать. Угу. О боже, як гэта было складана, вы нават сабе не уяўляеце. Гэта просто неверагоднае нешта. Карацей. Зробім невялічкі вынік па вось гэтай вось тэхніцы. Вось. Гэта вось дакладна тое, што мне было патрэбна зараз. Што трэба рабіць? І гэта я дагадаўся, калі што сам. Нягледзячы на тое, то інтэрнэт ёсць. Та бляха, што з камерай, што ты лётаеш, як шалёная. Глядзіце, у гэтай тэхніцы ёсць і міксер, ось ён крутіцца зараз. І помпа. Так, яна пампуе бетон туды. Але каб усё гэта разам запусціць, трэба спачатку ўключыць не шуфлю гэтую, а проста разгрузку бетону. І вось гэты бетон, ён трапляе пад гэтую сетку. А гэтая сетка пампуецца акурат такі туды, праз шланг гэты вялікі, і вось сюды. То бок, калі вы сядаеце, вам трэба ў транспартным модзе, вось тут, калі ўсё будзе, спачатку ўключаем разгрузку, а потым уключаем ужо кран. І ў такім разе ўсё пачынае працаваць так, як належыць. Гэта было складана. Далей, крочым далей.
Ось так ось. Наступне, що, пробачте? Чекайте. Што зрабіць з гэтым трэба? Лера вас бере, ты паглядзі на гэтую прыгажосць. А зараз трэба зноўку гэта ўсё заліць бетонам. Які ж усё ж такі ман карысны аказаўся. О, якая прыемнасць ягонага карыстання. Ой, ну паглядзіць на гэты вынік, ну просто, ой. Нас сапраўды скоро вельмі хуценька атрымаецца будыніна нейкая. Трэба, я так мяркую, ўсё ж такі узяць зноўку ман, правда? О боже, нарешті. Так, чекай. Положить некие там кирпичи. Откуль? Это не тое. Пусть гэта не подобно на гэта. Стой.
Ой, тут отпак. Ну добре. Так, а куди покласти? Так. Будинок зайсти. Хе. Ну, хлопче, ну. Боже, яка камера кончена. Ви тільки поглядите на це. Можешь не ходить сам. Ну что, кладем? Кладем кирпич. Єбой, якось крутить. Так, а зараз мені що треба зробити? Зараз мені треба... ну добре, добре, у мене є лайфхак. Ось сюди, ось сюди, ось сюди, і ми виходимо ось сюди. Оп. Ага. Куди мені треба залізти бетон, пробачте? Все выключаем. Я же выключил. Так, добре. Это мы выезжаем отсюда. Станем тут. Так. Вяжем у той ось грузовик. О, так і єсть. Так і єсть. Всього ж треба було нажати на Y, натиснути на Y. Ну давай, давай, звольняй. Так, знову некая хрень. Ось тут треба залить буде стіни. Ага. Бяжу, гляди, ось він мой. Добрий. Нарешті. Нарешті. Ура. Є. Так, это мы прибрали. А ще червоний трак там стоїть. Добре. Зараз усе приберемо. Для этого нам буде потрібний кран. Я правильно розумію, так? 6 метрів. Ой, мало. О май. Все ж таки мені подається, тут буде потрібен кран. Это поспробуем, слухайте, в оренду возьмем. Давай. О, ось гэта падыходзіць. Ось гэта дакладна тое, што нам трэба. Добра? Як заўсёды, пад музычку.
проста няма слова. Сапраўды гэта... Так. Attach, што? Зноўку трэба рукамі папрацаваць. На кране, супер. Вельмі прыемны досвед. Нават не уяўляў сабе, шчыра кажучы. Так, дзе трэцяя пачка? Вось гэта трэці пачак. І ўсё. Так, што мне трэба знесці? Чакай, што, з'ехалі, не? Gas pipe. Ну-ка, што гэта такое? Краном пакласці трубы. Так, хлопча, стань, калі ласачка, сюды на траўку. Няхай то, што там у цябе ёсць, ну, паляжыць. Вось яно што, вось гэтыя трубы пакласці трэба было. Ебой. Так, наступнае гэта у нас экскаватар. Пабегли да яго. Трэба нешта пракапаць. Цікава, што гэта будзе.
Боже, як. Щиро кажучи. Гэта хіба што будзе самае доўгае відэо, якое я рабіў па Construction сімуляторы. Так. Ага. А трэба неяк пазбавіцца вось гэтых плітаў. А дзеля гэтага вось сюды трэба пайсці і здаць іх. Няхай іх тут не будзе. О. Так, значна лепей. Так, гравій. Гравій ён у нас вось тут. Паляцелі. Так і ёсць. Так, і зараз треба укомпактаваць. Чекайте. Каточок купіць треба. Soil компактор. Добре. Летим сюди. Подведем, так. Асфальт, а где soil? Ось он, ось. Так. Позичаем. Позичаем, выходим отсюда. Сюда. Нарешті. Тікаємо отсюда. Що далі? Так. Мне падаецца, трэба нам пазбавіцца вось гэтых вось кампактараў, гэтак далей. Выйдзем. Так,
Павернуць, так. Што яшчэ вось гэта? Павернуць, так. І вось гэтае, так. Добра. Так, нам трэба узвесці сцены. Ага, так. Мне падаецца, гэта можна будзе зрабіць на мане. Оу, паглядзіце толькі на гэта. Колькі мы ўсяго пабудавалі за гэтую серыю. Божа ж мой. Так, дзе ж наш спецыяліст па асяроддзю? Вось яна. Рудая дзеўчына. Вітаю. You and your team did a good job. Now the farmers can deliver the excess manure here, and the region is moving further towards sustainable energy generation. As a result, the city's eco-balance will be greatly improved, and hopefully it will inspire a truce between the farmers and residents. Ну, будем спадзявацца. Будем спадзявацца, таму што біогазавы завод гэта вам не... Вау. А на што паліць газ? На што вы паліце яго? Яго ж трэба па трубах пускаць, каб ён у хаце гарэў. А ну, чакай. А гэта сілас, гэта я ведаю. А ты што тут робіш? А ты ведаеш, што гэта я пабудаваў? Там увогуле ёсць хто? Та там няма нікога. А чаму я не магу сюды залезці? Ну, так не цікава. Тамкі нейкія стаяць. Ну, што тут яшчэ, калі пахадзіць тут паназіраць? Нельга залезть. Ускараскацца нельга. Ну, мне падаецца, што менавіта вось гэтая кропачка. Спадзяюся, вам спадабалася гэтая серыя. Ставьте падабайкі, подписывайтесь на канал, калі гэта так. Сустрэнемся з вами ў наступнай серыі, дзе мы з вами будзем будаваць ветрак, то бок генераваць энергію з ветру. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну і да пабачэння.